Добрый вечер, шановное господарство. З вами Ярослав Стешик, а на Белсасе «Объектив». И вот что сегодня у выданні. Справа поплечнікаў Віктора Бабарыкі. Прызнаць, што гэтыя людзі вінаватыя яны не могуць. Адпаведна, у прынцыпе абсалютна лагічная выснова. Мы гэтых людзей адпусцім пад падпіску аб невыездзе. Справу мы закрываць не будзем. Справа Андрэя Зельцара і Марыі Успенскай. Працяг. Падчас яе знаходжання на Хрэсціна на мінулым тыдні мы даведаліся, што супраць яе выкарыстоўваліся катаванні холадам. Коронавирус. Рекордные лічбы. Это был некий психологический порог для статистики нашей системы, и все-таки они сделали этот шаг. Однако мы можем говорить практически с уверенностью, что все равно эти цифры, они не соответствуют действительности. Стали вядомыя імёны прынамсі 11 фігурантаў справы Белгазпромбанку, якім змянілі меру стрымання ў следчым ізалятары на падпіску аб невыездзе. Памятаем, што гаворка пра палітычны крымінальны пераслед, які з'явіўся пасля намераў былога банкіра Віктора Бабарыкі балатавацца на прэзідэнта. Ірына Карніенка. Вызваленыя пад падпіску пра нявыезд і за належныя паводзіны. З СІЗА выпусцілі больш за 10 чалавек, затрыманых у справе Белгазпромбанку. Изменена мера пресечения подруги семьи Виктора Бабарика, Куприева, и также его другу Жардецкому и личному помощнику Карака. Мы эту информацию подтверждаем. Эта информация к нам пришла от родных и близких. Святлана Купреева, сяброўка сям'і і каардынатарка ініцыятыўнай групы Віктора Бабарыкі ў адным з раёнаў Менску. Яна, Жардецкі і Карака праходзілі ў крымінальных справах за нібыта ўхіленне ад сплаты падаткаў. Партал «Зеркало.io» называе імя чацвёртай асобы, якую таксама вызвалілі учора. Гэта Владимир Сажин, былы помощник Виктора Бабарыкі. Артыкул, паводле якога ён праходзіў, невядомы. Безусловно, мы знаем, что эти люди, как и Виктор Дмитриевич Бабарик, не виновны. Мы на этом настаиваем, потому что дело Белгазпромбанка все мы видели, как проходит. Однако мы, естественно, каждый день ждали, что их освободят всех, кто причастен к этому делу. Наша Ніва прыводзіць імёны яшчэ 7 асобаў, якія выйшлі на волю ў верасні. Сярод іх сябры і калегі Віктора Бабарыкі, ды чальцы кампаніі «Кентауэр» і «Прыватлізінг», якія фігуравалі ў крымінальнай справе супраць экс-кіраўніка Белгазпромбанку. Усе 11 вызваленых асобаў былі затрыманыя яшчэ летась у чэрвені. Яны утрымліваліся пад вартай пад артыкулах, па якім нельга было утрымліваць пад вартай больш за 18 месяцаў. Фактычна ўжо падыходзіў тэрмін, праз які іх усё роўна трэба было б выпускаць. Паводле Сергея Зікрацкага, улады затрымалі гэтых людзей з мэтаю ціску на самога Віктора Бабарыку. Цяпер, калі суд пакараў яго 14 гадамі калоніі ўзмоцненага рэжыму, а паплечнікаў Марыю Калеснікаву і Максіма Знака 11 і 10 гадамі калоніі адпаведна, закладнікі ў справе Белгазпромбанку уладзе сталі больш непатрэбныя. Прызнаць, што гэтыя людзі вінаватыя яны не могуць. Адпаведна, у прынцыпе абсалютна лагічная выснова. Мы гэтых людзей адпусцім пад падпіску аб невыездзе. Справу мы закрываць не будзем. Яна будзе такая вялацекучая гэтая справа, каб у любым выпадку можна было чалавека зноўку кінуць за краты. Цяпер у няволі застаецца сын Віктора Бабарыкі Эдуард. Яму выставілі абвінавачванне ў нясплаце падаткаў, але крымінальная справа за год і 4 месяцы да суда так і не дайшла. Ірына Карніенка, Белсат. Першы блок БелАЭС вывели на номінальны ўзровень магутнасці, заявіў сёння міністр энергетыкі. Калі верыць Віктору Каранкевічу, з моманту вылучэння ў сетку Астравецкая АЭС выпрацавала 4 мільярды кілават-гадзінаў электраэнергіі. Другі блок плануюць увесці ў эксплуатацыю ў наступным годзе. Дасюль першы блок прастойваў амаль 4 месяцы. З розных прычынаў яго спынялі некалькі разоў, апошні раз у ліпені. Тады спрацавала аўтаматычная сістэма абароны генератара, пасля чаго яго доўга рамантавалі. Ігнаруючы інцыдэнты з пабудовай і эксплуатацыяй Астравецкай АЭС, Александр Лукашенко заяўляў, што гатовы пабудаваць яшчэ адну атамную электрастанцыю. Пры гэтым экспартаваць энергію амаль няма куды.
Еўразвяз адмовіўся купляць электрычнасць з небяспечнага аб'екту, а ва Ўкраіне і Расіі ёсць свае магутнасці. 10 гульцоў футбольнай каманды найвышэйшай лігі «Энергетык БДУ» на каранціне з прычыны каронавіруса. Афіцыйная колькасць новых выпадкаў COVID-19 у Беларусі за дзень упершыню перавысіла 2000. Ірына Драфейчук. Новы рэкорд ад Міністэрства аховы здароўя. Паводле афіцыйных звестак, цягам сотня ў краіне зафіксавалі 2038 новых выпадкаў каронавіруса. 15 чалавек памерлі, больш за 1500 ачунялі. Это был некий психологический порог для статистики нашей системы, и все-таки они сделали этот шаг. Однако мы можем говорить практически с уверенностью, что все равно эти цифры, они не соответствуют действительности, которая есть на самом деле. Заболеваемость она выше, и люди, которые болеют, их намного больше, чем 2000. Гэтае меркаванне пацвярджаюць і атрыманыя журналістамі зеркала.io адрозныя ад афіцыйных лічбы пацверджаных выпадкаў каронавіруса. Паводле іхных звестак, што пацвярджаюцца некалькімі медыкамі з розных арганізацыяў, колькасць новых выпадкаў за 12 дзён толькі ў Менску была амаль такой жа, як Міністэрства аховы здароўя давала па ўсёй краіне. Нашыя гледачы рэгулярна паведамляюць пра адсутнасць месцаў у шпіталях, чэргі і нястачу медыкаў. Такой жа інфармацыяй напоўнены сацыяльныя сеткі. Кажуць і пра тое, што масава хварэюць дзеці ў школах. Шмат дзяцей захварэла з асабістых назіранняў напрыканцы верасня на пачатку кастрычніка. Цяпер хварэюць настаўнікі. Настаўнікі хварэюць падоўгу 2-3 тыдні. Дзеці хварэюць масава. Насмарк і горла, кашаль. Пры гэтым дома не ўсе застаюцца. Усё праз даведку, якая патрэбная пасля 3 дзён адсутнасці. Шмат у каго хварэюць бацькі. Бацькі вучняў хварэюць, але ж дзеці ўсё адно наведваюць школу. Больш за тое, некаторыя бацькі забараняюць дзецям казаць пра сваё захворванне. Пры гэтым, паводле інфармацыі ад нашых гледачоў, у суботы дзяцей змушаюць хадзіць на экскурсіі, у тэатры, на сустрэчы аб прафесійнай арыентацыі, не выконваючы пры гэтым нормаў сацыяльнага дыстанцыявання. Між тым, за парушэнне захадаў у папярэджанні распаўсюду каронавіруса ўлады плануюць увесці адказнасць. Вядзецца і пра сацыяльную дыстанцыю, і пра ўведзены днямі абавязковы масачны рэжым. Паводле тэлеграм-каналу Менскага гарвыканкаму выкананне захадаў мусяць забяспечыць кіраўнікі прадпрыемстваў, а праверкі будуць ладзіцца між іншага з удзелам міліцыі. Аддзяленні ў шпіталях па ўсёй краіне перапрафілююць для хворых на каронавірус. Кіроўцаў грамадскага транспарту ў Менску пераводзяць на хуткія дапамогі праз рост выклікаў да хворых. Адзінае ў Беларусі прадпрыемства вытворчасці медычнага кіслароду працуе цэлыя сотні, а чыноўнікі і кіраўнікі прадпрыемстваў спрабуюць вакцынаваць людзей сілком. Дырэктарка школы на нарадзе крычала на ўсіх працаўнікоў наконт вакцынацыі. Яна склала спіс усіх, хто не прышчапіўся, і будзе кожнага асабіста пытацца. Хто не прышчэпіцца, знойдзем, за што звольніць, сказала яна. Сёння ў РУП Менскэнерга, філіал Менскія цеплавыя сеткі, паступіла наступная інфармацыя. Сёння сацыяльныя адпачынкі будуць давацца толькі персаналу, што прайшоў вакцынацыю ад COVID-19. Вакцынацыя і сапраўды ёсць адзіным сродкам ад цяжкага працякання хваробы. Не перастаюць паўтараць медыкі. Любая прышчэпка лепш за ніякую. Да канца года Сусветная арганізацыя здароўя можа ўхваліць і расійскую вакцыну «Спутнік В». Ірына Драфейчук, Белсат. Гадавая інфляцыя ў верасні перавысіла 10%, паведамляе беларускі статыстычны камітэт. Пры гэтым значна ўзраслі кошты на некаторыя тавары і паслугі. Паводле Нацыянальнага банку больш як на 21% падаражэлі лекі, а на 18% падаражэла паліва. Кошты на лекі рэгулюе дзяржава. Зімой урад падняў падатак на дабаўлены кошт, што выклікала падаражэнне, а кошт паліва некалькі гадоў з рознай рэгулярнасцю паднімае дзяржаўны манапаліст Белнафтахім на 1 капейку за раз. З пачатку года інфляцыя склала 7,5%. Вераснёўскі ж узровень інфляцыі стаў самым высокім за апошнія 8 гадоў. Паводле Белстату, у верасні харчы падаражэлі больш як на 11%. Іншыя тавары крыху больш як на 10%. Платныя паслугі на 8,5%. У ноч на 12 кастрычніка скончыўся 10-дзённы тэрмін затрымання журналіста «Камсамольскай правды» в Беларусі Геннадзя Мажэйкі. Аднак на волю Мажэйка так і не выйшаў. Пра абставіны крымінальнай справы распавядзе Алесь Баразенка.
Геннадзя Мажэйку вінавацяць паводле 2 артыкулаў крымінальнага кодексу: распальванне сацыяльнай варожасці і абраза прадстаўніка ўлады. Пра гэта паведамляе сайт КП.ру. Максімальнае пакаранне 12 гадоў пазбаўлення волі. Паводле галоўнага рэдактара расійскай камсамольскай правды Уладзіміра Сунгоркіна рашэнне следчыя прынялі літаральна за апошнія гадзіны, калі ўсе працэсуальныя тэрміны канчаліся. Нельга выставляць такія сур'ёзныя абвінавачанні за 3 сказы, якія журналіст напісаў са слоў суразмоўцы. Мы будзем выступаць у судзе. Калі гэта будзе магчыма, нашы юрысты будуць працаваць, будзем пісаць пра гэта, рабіць усё, што магчыма. Абвінавачанні на адрас Мажэйкі Сунгоркін назваў абсурднымі і нагадаў, што затрыманне журналіста не засталося незаўважаным у Крамлі. Максимум, что будет, это будет разговор под ковром, кулуарный. Так сказать, разговор Путина с Лукашенко, где Путин попросит, Лукашенко попросит быть помягче с Мажейко. Или отпустить его, или быть помягче с ним. Не бить, условно говоря. И то я не уверен, что это будет, потому что давно бы этому пора уже случиться. Мажейко уже не вчера задержали. Тем не менее, ВОЗ и ныне там. Геннадзя Мажэйку сілавікі затрымалі ў ноч на 2 кастрычніка. Падставою сталася публікацыя 28 верасня на сайце камсомольскай праўды артыкулу, у якім былая аднакласніца станоўча выказвалася пра асобу праграміста Андрэя Зельцара, які застрэліў супрацоўніка КДБ і быў забіты сілавікамі. Артыкул Мажэйкі быў даступны на сайце нядоўга, але нават гэта выклікала незадаволенасць уладаў. На наступную раніцу сайт камсомольскай праўды заблакавалі, а папяровая газета знікла з усіх пунктаў распаўсюду. Праз некалькі дзён беларуская рэдакцыя на рашэнне маскоўскага офісу спыніла сваю працу пасля амаль 27 гадоў існавання. Пасля аналізу падзеяў мінулага года і асабліва мінулага тыдня камсамольская правда пастанавіла закрыць сваё прадстаўніцтва ў Менску за ад БелКП Прэс. Усім работнікам выплаціць грашовую кампенсацыю ці прапануюць працу на іншых прадпрыемствах КП. Геннадзь Мажэйка не першы журналіст, якога ўлады вінавацяць у распальванні сацыяльнай варожасці. Днямі падобныя абвінавачанні выставілі шэрагу супрацоўнікаў парталу Тутбай. Агулам, пасля трагедыі на Якубоўскага улады пачалі сапраўдную зачыстку інфармацыйнай прасторы. Акрамя арышту Мажэйкі і блакавання сайту камсамолкі, за негатыўныя каментары на адрас застрэленага кдэбіста былі затрыманыя больш за 200 асобаў. А супраць Марыі Успенскай, удавы Андрэя Зельцара і галоўнай сведкі здарэння завялі крымінальную справу за саўдзел у забойстве. Ёй пагражае да 25 гадоў зняволення. Падчас яе знаходжання на Акрэсціна на мінулым тыдні мы даведаліся, што супраць яе выкарыстоўваліся катаванні холадам. Я гэта як праваабаронца магу трактаваць толькі так, бо у яе была адабрана верхняе адзенне і ў той камеры, дзе яна знаходзілася, было адключанае ацяпленне. Цяпер яна знаходзіцца ў СІЗА нумар 1 на Валадарцы. Няма інфармацыі, на жаль, наконт таго, ці ёсць у яе кантакт сталы з сваякамі і з адвакатам. Вось чакаем, пакуль прыйдзе хоць нейкая вестачка пра гэта. Цяпер Геннадзь Мажэйка ў жодзінскім СІЗА. Нібыта з прычыны ковід-каранціну да яго не пускаюць адвакатаў і не прымаюць перадачаў. Назаўтра запланавалі закрыты разгляд скаргі абароны журналіста на ягонае затрыманне. Алесь Баразенка, Белсад. Польшча рыхтуе закон пра абарончыя збудаванні на мяжы з Беларуссю. Як заявіў міністр абароны Марыюш Блашчак, гэта дапаможа спыніць масавую нелегальную міграцыю, арганізаваную пры ўдзеле беларускіх чыноўнікаў. Сёння памежная служба Польшчы апублікавала відэа, у якім мігранты праз плот распавядаюць, што атрымалі інфармацыю пра спосабы прабрацца ў еўразвяз, у тым ліку ў Расіі. Іншыя людзі казалі нам, што Беларусь дапаможа нам трапіць у Польшу. Іншыя людзі у іншай краіне? Не, у Расіі і ў Беларусі. Напярэдадні Польшча спыніла 605 спробаў перакрочыць мяжу з боку Беларусі, Латвія 23, Літва 121. На беларуска-літоўскай мяжы гэта найвялікшая колькасць за восень. Нелегальныя мігранты намагаюцца трапіць глыбей у еўразвяз. Гэтак на нямецка-польскай мяжы за мінулыя выходныя затрымалі амаль 400 такіх парушальнікаў, якія прыбылі праз Беларусь. Беларускі фонд спартовай салідарнасці звярнуўся да прэзідэнта звязу еўрапейскіх футбольных асацыяцыяў Александра Чэферына з просьбаю распачаць дысцыплінарнае расследаванне ў дачыненні Беларускай федэрацыі футболу. Падстава – грубыя парушэнні статуту УЕФА, дапушчаныя АБФФ. Разабрацца ў спартовых арганізацыях і ў сутнасці справы
дапаможа Александр Пуціла. Ці не з-за таго, што Асацыяцыя Беларускай Федэрацыі футболу сталася насуперак усім інструкцыям ФІФА і УЕФА занадта палітызаванаю пад кіраўніцтвам палкоўніка артылерыстаў узброеных сілаў Беларусі Владзіміра Базанова, гэты сезон ужо найгоршы ў гісторыі ўсяго нацыянальнага беларускага футболу, што не можа не раздражняць усіх. Какое ты право имеешь меня снимать? Какое право меня имеешь снимать? Пожалуйста. Вот я на тебя напишу. Хорошо. За ўвесь час гісторыі развіцця Беларускай Федэрацыі футболу, якая была заснавана ў 1989 годзе, ёй кіравалі 5 асобаў, удвая менш, чым той жа Федэрацыі хакею. Але ніколі ў сучаснай Беларусі на чале не стаялі былыя футбалісты. Першы старшыня, прафесійны футбольны функцыянер Яўген Шунтаў, які трымаўся на пасадзе больш за іншых 10 год, выказваўся на гэты конт так. Многія лічаць, што футболам могуць кіраваць людзі, якія проста любяць футбол. Але гэта вельмі памылкова. Патрэбныя прафесіяналы, якія павінны ведаць інжынерны складнік футболу. На пасаду міністра спорту і турызму можна паставіць дзяржаўнага чыноўніка, але ў федэрацыі павінны працаваць прафесіяналы. Паводле дадзеных праграмы «Время футбола», сабраных з адкрытых крыніцаў, бюджэт Беларускай Федэрацыі футболу ў 2019 годзе складаў, увага, $13 мільёнаў. З іх пераважная большасць пералічэнні ад ФІФА і УЕФА. Для 9-мільённай краіны гэта больш, чым дастаткова пры разумным гаспадаранні і абавязкова пры адсутнасці кан'юнктурнага мыслення кіраўнікоў. Если проанализировать с 2012, то, что я нашел, до 2019, там не сильно разнится процентное соотношение по доходу. Там суммы меняются, они, естественно, каждый год возрастают. То есть вот 2019 это было 13 миллионов, а в 2017 это еще было 8,8 миллиона долларов. Но в процентном соотношении 50-60 доходы от УЕФА и ФИФА, доходы за телеправа и какие-то спонсорские контракты. То есть такая, в общем, фиксированная, я так понимаю, бюджетное наполнение в доме футбола, который был. Паводле крыніцы толькі за тое, што ў Беларусі існуе дом футболу, арганізацыі аўтаматам прапаноўваецца $10 400 000 штогод. С одной стороны задается вопрос, так а сколько вы, вернее, почему вы так мало зарабатываете самостоятельно, если у вас 1 200 000 в год уходит только на зарплаты работникам. А с другой стороны, даже ладно, если вы не зарабатываете, так чего ж тогда все так плохо в вашей отрасли? Можно задать и сформулировать два таких вопроса. Але прыйшло і новае веянне – падтрымка віду спорту крыптавалютнымі біржамі. Сёння было афіцыйна абвешчана, што на працягу найбліжэйшых 3 сезонаў пераможца Кубка Беларусі па міні-футболе будзе атрымліваць прызавыя ў крыптавалюце, за якую можна будзе аплачваць атрыбутыку, квіткі, харчаванне, паркоўку ці нават рэкламу. Наколькі гэта выратуе беларускі футбол, сказаць пакуль абсалютна немагчыма. Александр Пуціла, Белсат. Наколькі комфортна будзем заўтра пачувацца на футбольным полі, мы даведаемся з прагнозу надвор'я праз момант. А потым размова дня Віталя Цыганкова, дзе абмяркуем нямецкі погляд на беларускі крызіс. Ці будзе Берлін удзельнічаць у судовых працэсах супраць дзяржаўных тэрарыстаў Лукашэнкі? З вами быў Ярослаў Сцешык. Да заўтра.